Жыццё, як коробка шакаладных цукерак. Ніколі не ведаеш, якую начынку ты атрымаеш. Як чалавек я шукаю новыя ўражанні. Як настаўнік я ствараю урокі, якія становяцца падарожжам праз літаратуру, гісторыю, дыялог. Добрый день усім, сядайце. Мая мэта, каб кожны вучань адчуў, што беларуская мова – гэта не толькі правілы, але і адкрыцці, эмоцыі і жывая культура. Мне важна, каб урокі былі жывінкай, каб мы разам здзіўляліся слову, знаходзілі сэнсы. Я люблю эксперыментаваць, нават калі нешта не спрацоўвае. У маім класе пануе атмасфера падтрымкі і лёгкасці. Я веру, што навучанне адбываецца лепш, калі ёсць усмешкі, гумар і шчырая цікавасць. Таму я часта выкарыстоўваю гульні і візуальныя заданні. Бываюць дні, калі ўсё падае з рук. Але я ведаю, калі я усміхнуся першай, настрой змяняецца. Сваім прыкладам я вучу быць сонейкам, нават калі сама хмарка. Я вучуся разам з вучнямі, прымаю іх ідэі, эксперыментую з фарматамі, ад малюнкаў да коміксаў, ад інтэрактыўных картак да трыміно. Гімназія – гэта моя прафесійная сям'я. Я цаню камандную працу, падтрымліваю калег. Я не спыняюся ў развіцці. Я чытаю, спрабую, ствараю заданні, вучуся на памылках. Мне важна, каб вучні бачылі, вучыцца – гэта не сорамна, гэта цікава. Я распрацоўваю заданні, якія вучаць думаць, аналізаваць, выказваць сябе. І кожны новы урок – гэта крок наперад. Мая праца – гэта натхненне. Я натхняюся тым, што магу змяняць лёсы праз мову. Таму я не проста выкладаю. Я падтрымліваю, слухаю, дапамагаю. Не заўсёды атрымліваецца, але калі я бачу, што вучань загарэўся, я таксама запальваюся. Мне важна, каб на уроку было месца для гумару, для асабістых гісторый, для шчырасці. Я хачу быць чалавекам і вучу праз эмоцыі. У маіх заданнях ёсць месца для паэзіі, метафар, творчасці. Я шчодра дзялюся ведамі, ідэямі, натхненнем. Калі я зрабіла добрую картку, я падзялюся. Калі я знайшла цікавы метад, раскажу. Бо адукацыя – гэта падтрымка, бо сапраўднае багацце – гэта калі ты можаш зрабіць жыццё іншых крыху лепшым. Я веру ў шчасце і дабрыню, таму я выбрала прафесію, якая дорыць сэнс. Мы разам пераадольваем цяжкасці і выхоўваем любоў да радзімы. Я настаўніца, якая жадае не толькі вучыць, але і натхняць. І калі вы адчулі цеплыню ў гэтых словах, значыць, мы ўжо суразмоўцы.